Усім прывітанне, гэта музычная рубрика такога вы не чулі, і сёння мой госць Зміцер Васюшкевіч. Натуральна, што Зміцер быў у нас вось учора у Змітра Лукашка, але я вырашыла, што Змітра Васюшкевіча многа не бывае. Прывітанне, Зміцер. Ось, як кажа Віктор Шаклевич, ён же Віктор Шалкевич, Зміцер усюды Васюклевич. Як увогуле настрой перад прэзентацыяй новага альбома? Ну, такая доўгая праца была, ўсё ж такі не звычайна так паўгодзіка і ўжо піражочкі выпечаныя, а гэта так 3-4 гады плюс некаторыя з тэкстаў маюць там, ну, там 10-гадовую гісторыю і стварэння, і вось першае выкананне было даўным-даўно, што нават уже і ніхто і не памятае. Вось таму, ну, хвалюючы момант, і яшчэ так важны такі момант, што ну, даўно не былі разам на сцэне з Владзімірам Пракопавічам. Ён будзе спяваць за рэнесанс, і ў нейкім сэнсе спяваць, чытаць новы верш і паэму, таму гэта вот такое. Пад акампанемент аркестра нашага. Класна. Я нагадаю, што Зміцер Васюшкевіч на мінулым тыдні гэта здарылася, выпусціў новы альбом на вершы Уладзіміра Някляева. Гэта ўжо другі альбом на вершы класіка. Трэці. Боже, ганьба мне. Прашу прабачэння. Нічога. Так, ён называецца? Ён называецца «Зорка дзіва». Добра, чым «Зорка дзіва» адрозніваецца ад двух другіх? Ён адрозніваецца гучаннем, па-першае. Тэма, ўсё ж такі, кахання і там, і там, і там, і вось эта развага беларуса пра вось гэты космас беларускі, пра скрыжаванне, але акампанемент гэта струнныя большасці, гэта струнныя квартэты з Варшавы музыкі, гэта фартэпіяна, гэта гітара, вось лірычная такая тэма, акадэмічная больш нават сказаў бы, спроба як бы зацапіцца за вечнае. Ну, менавіта праз класічныя інструменты, акадэмічныя, скрыпкі. Добра, давай тады зараз і паспяваем. Песня называецца «Дамініка». Гэта вось пра жаночае, самае прыгожае ў 2008 годзе імя жанчыны ў Беларусі. Во як. Дарэчы, песня гучала аднойчы 10 гадоў таму. Аднойчы 10 гадоў назад. Не маленькая, не вялікая, ты спаткалася па вясне і назвалася Дамінікаю, прыласкалася да мяне. І ад ласкі той, вар'яцеючы, як апёкшыся ласкай той, я ва ўсе бакі ветрам веючы, за табой ляцеў, за табой. Русакосую, сінявокую, што як зорка на небе забліскала, я любоваю клікаў далёкую, а яна адазвалася блізкая. І сама мяне ціха паклікала, і кранула далоні далонямі, і назвалася Дамінікаю, Дамінікаю, маёй доляю. На руцэ тваёй быў я яблыкам, быў крывінкаю на губе. Ды крык шапталі мне ведьмы з д'ябламі, не табе з ёй быць, не табе. А як сціхлі ўсе шэпты з крыкамі, лёг я яблыкам на руку і ўначы заснуў з Дамінікаю і прачнуўся з ёй на ранку. Русакосую, сінявокую, што як зорка на небе забліскала, я любоў маю клікаў далёкую, а яна адазвалася блізкая. І сама мяне ціха паклікала, і кранула далоні далонямі, і назвалася Дамінікаю, Дамінікаю, маёй доляю.
Такого вы не чулі. Зміцер Васюшкевич з трекам «Домініка», який увайшов у новий альбом музики на верш Владимира Да, Некляева. пад скрипачкі там вельмі прыгожа. Не Вось. так, як зараз я тут. Ну, а калі вы і чулі, дык это было 10 гадоў таму, там што вось так гэтая песня доўга жыла па-за альбомам. Ну, некаторыя песні чакаюць свайго выхаду, ведаеш. Ну, я вот не бачыў, я думаў зрабіць гэта рок-баладу, ну, з якімі не рок-выканаўца, там, як бы, ну, не сильно. Хаця я, конечно, спрабую. Некаторыя ёсць песні ўдалыя, напрыклад, «Дом» будуем вось на вершы Галубка. Але гэта песня чакала, і 3 гады таму вот зрабілі апрацоўку для квартэта скрипічнага, і мне падабаецца. То есть, як бы, вот так. Слухай, ну ты сам як выканаўца эвалюцыянуеш якім чынам, як табе падаецца? Ну, Васюшкевіч гэта Васюшкевіч. Натуральна, што ты вось захоўваеш сваю гэтую ролю, сваю нішу, народны беларускі Некаторыя очень кажуць, што любімы трэба артыст. выйсці з камфортных гэтых умоў. Зоны Зоны комфорта. комфорта. Ну, справа ў тым, што я ўсё ж таки стараюся, ну, так эвалюцыяніраваць, я спадзяюся, што гэта не дэградацыя і не спяванне таго ж самага на працягу там уж 20 гадоў. Вось, яно не так, на жаль, хутка атрымліваецца, як хацелось бы. Там раз, і ты ўжо там, типа, Іван Дорн беларускі стаў, такі прасунуты, там, стыль. Ваня круты. Ваня круты. Ну, я таксама нічого себе цану знаю, между прочим. Гэта адбываецца не адразу. Я актыўна займаюся самаадукацыяй. Я хожу на курсы гітары да Трухановича, плачу яму грошы, между прочим, за гэта. І мне это вельмі падабаецца. Я кожны дзень сяжу і займаюся, нейкія практыкаванні, п'ескі вучу, па нотам чытаю. Акрамя гэтага, вось сучасныя нейкія тэхналогіі выкарыстоўваю. Думаю, мне кампуцеры, там некая міні-студыя, на якой я там раней думаў, што гэта мне дастаткова, каб рабіць нейкія дэма. Зараз адчуваю, што тэхніка дазваляе рабіць, ну, скажем так, нечаканыя рэчы музычныя для сябе самога. Таму пачакайце. Я не любіў калісьці, калі Хаменка, Олег з Палацу, казаў пра нейкі праект, яму трэба 3 гады. Ну, там, нейкі час. Да? Мне казалось, што это заўтра, мы ж такі таленавітыя. Хоп, эй, давай да горы. А оказывается так, трэба час, асабліва калі ты уже так ты ресурс, скажем так, той вот этой маладой прыткі хуткі скарыстаў і уже так плывеш на сваіх там старых нейкіх заслугах, трэба себе, ну, як бы поставіць задачу альбо вучыцца, і мне это падабаецца, мозги працуюць, кніжкі чытаць трэба. Вот это, ребята, читайте кніжкі. Записывайте сабе, што трэба чытаць кніжкі. 5 сторонок, 10 сторонок у дзень. Ну, я не ведаю, хто як... Я так і запойны в этом сэнсе. Ну, я таксама люблю. Адкрыў і прачытаў за 2 дні. Ну, Але кажуць, каб чытаць пастаянна, трэба па 5, па 10 сторонок у дзень. ну, допустим. Вось. Слухай, ну вось калі паглядзець на нейкіх спадчыннікаў Васюшкевіча, канечне, рана яшчэ пра гэта гаварыць, але вось ты бачыш некага, хто прыкладна з маладых вось у нешта падобнае робіць, як ты? Вось, напрыклад, Паліна Рэспубліка, яна спадчынніца Васюшкевіча ці не ў нейкім сэнсе? Ну, мне цяжка казаць. Все ж таки, мне здаецца, яна там мае свой выразны стыль. Ну, натуральна, так. Вось, тое, што там, ну, можна по-рознаму гэта ацэньваць, там, і манеру, і там, ну, некаторых страшна раздражняе Васюшкевіч. Я да гэтага спакойна стаўлюся. І заўсёды спакойна ставіўся, ці раней перажываўся ж? Ну, ведаеш, зараз няма так званай крытыкі музычнай. Як бы добра, што мы зараз з табою там недзе там гаворым, таму што гэта крайне мала, няма газет, няма там што-то пашумелі на онлайнере, і гэта як бы такія бурбалкі, в прынцыпе. Ну, мне здаецца, што нягледзячы на тое, што я як бы сучасны чалавек, мне здаецца, што ў 90-х гадах, ну, вот на пачатку 2000-х, і прэміі гэтыя музычныя, не пра грошы, а пра сам конкурс, і інтрыгі, пакрыўджаны Саша Кулінковіч, там вечна нешта было такое, што яму нешта там не далі, ён это все праз там некі пісаў, там, яму это не падабалася. Ну, тады некае такое жыццё или адчуванне жыцця было. Зараз яно так перайшло ў сферу онлайн. Кожны сабе крыты, кожны можа... прайшло, і што там было, там ніхто не... Ранейше Эпштейн быў такі, хто там еще? Маша Ярс с Авторадио приходила, там что-то записывала, там Клинов в
в свитере, и волосы не помытые, и все это как бы... Спокойно, классный Олег. Ну, нет, так я ж Ну. ничего не кажу. Это просто я рассказываю то, что Як всіх гэта хвалявала. раней выглядала, так. Цыбін, Кася, ну, то есть, як бы, это все... Зараз гэтага, ну, чамусьці не хапае. Я ведаю, чаму не хапае. Не хапае ресурсаў, не хапае ініцыятывы. Тут яшчэ справа ў тым, што многія кажуць, што проста культура стала нецікавая у тым плане, што культуру ніхто не чытае. Вось, дарэчы, зараз у Сергея Будкіна там вялікая спрэчка ў Фейсбуку ідзе наконт гэтага менавіта, што ніхто не хоча пісаць пра культуру. Ну, я думаю, што это яшчэ залежыць ад... Ну, яшчэ залежыць ад музыкаў, якія павінны на сябе, скажем так, ну, правакаваць. Вот мы, ну, я-то хорошы быў з самого пачатку. Ну, і як бы мне зараз вылазіць з этой зоны комфорту не зусім зручна. Ну, час ад часу хацелось бы, конечно, нагадзіць, так, чтобы гэта было, ну, як ваши журналісты кажуць, што канцэртаў много, а з'яв мало. І гэта, ну, таксама праблема ў тым, што мы засяроджваемся на нейкіх уласных праектах, таму вось это пытанне наконт этих паслядоўнікаў, я это называў раней канкурентам. Я думаў, што паэзія спяваная гэта, ну, так, не складана. Береш паэта, пішаш вершы. Гэтым практычна ніхто не займаецца зараз. Все заточены на удасканальванне сябе самога, як паэта, як аўтара, як прадюсера музычнага і так далей. І таму канкурэнцыі пакуль няма. Але ёсць праект вось таго ж Сергея Будкіна «Заспявай». І там, дарэчы, вось моладзь акурат і выбірае нешта сучаснае альбо несучаснай паэзіі і таксама яе спрабуе на яе накласці музыку. Вось як ты гэта ацэньваеш? Я, шчыра кажучы, не до конца «Заспявай» не адгледзеў і не глядзеў. Вось гэта праблема беларускіх музыкаў, так, якія не сочаць за сваімі. Толькі я любімы. Ну, только я любимый, есть проблема. Спасибо всем журналистам, которые купили билеты на мой концерт. Я... Ну, у тым ці іншым выглядзе яны ўсё роўно трапляюць пасля на відавок. То бок яны там «Заспявай» ідуць на бардаўскую восень. А ўжо на бардаўскай восені я сижу ў журы. І тут у Менску, і там, напрыклад, у Бельску. І адразу бачна. Праблема... Ну, тут яна такая складана, што Паліна Рэспубліка, напрыклад, яна выйграла конкурс і стала Палінай Рэспублікай. А 25 лаўрэатаў бардаўскай восені, ці нават там 15 лаўрэатаў басовішча, дзе яны, то есть яны пайгралі, з'ездзілі ў Польшу там, ну і там як бы зараз працуюць то адвакатам, хто там кім заўгодна, но толькі не спяваць. Это такі хлеб не самы вдзячны. І в этом сэнсе таксама, таму што это пакліканне, ну, напэўна. Ну, але ты ў любым выпадку ўсё ж задаволены, што некалі абраў менавіта гэты шлях. Ведаеш, калісьці пару гадоў назад мы разам з Ярамірам Нагавіцай, вядомым чэшскім бардам, які збірае арены 17 тысяч, между прочим, стаялі ў трусах у раздзевалкі. Ну, перапраналіся. І нешта пашла размова пра тое, што класная ў нас прафесія. Так, я вельмі рады, што ў панядзелак і ў нядзелю мне не трэба там, ну, па-перша, з Вайцюшкоў ехаць у Менск, каб заўтра на работу. Вот это я вельмі шчаслівы. Па-другое, што так, ёсць пэўныя пытанні, ёсць там хвалі, але профессия мне дазваляе себе адчуваць абсолютно, ну, так, ну, і вучыцца, потому что, ну, есть профессии, где можно не вучыцца, альбо, ну, типа, неважно, учишься, не учишься, там, вот, атрымліваешь, ходишь на працу и атрымліваешь заробак. И ступень вось развіцця, яна бясконцая. Універсітэт ніколі не заканчваецца творча. І гэта мне падабаецца. Ну і грошы, конечно же, грошы. Але слухай, окей, музыка, шлях і гэтак далей, гэта адно, а ўсё ж беларускі музыка. Гэта таксама нейкая такая пэўная місія ёсць, мне падаецца, у беларускага музыкі. Ну, тут як бы з гэтым жыць доўга немагчыма хадзіць і там я беларускі музыка, я несу сваю місію, яна вельмі важна і трэба мне заставацца вот такім святым. Яно в нейкай ступені там дзесьці там з'яўляецца, прападае настрой такі, але ніхто не сказаў, што будзе лёгка, все сказалі, што будзе цікава, і цікава ёсць.
і невядома якая перспектыва. Гэта вельмі такая, ну, магнетызуе і чаруе, і хочацца ісці на вось гэты святло, якое тебе там спаляць, магчыма. Ну і пасля, ведаеш, пасля як мінулым годзе памерла 3 чалавека мне блізкіх, увогуле ўжо як бы місія не важна. Важна нешта, вот то, што ты маеш зрабіць у жыцці, значит, трэба рабіць. Вось, мне здаецца так, гэта важна. Слухай, ты хочаш, каб твае дзеці былі музыкамі? Я не люблю тых, хто ад шчырага сэрца, кім яны будуць. Галоўна, каб не былі п'янтосамі і дуралеямі. Хаця этапы п'янства, напрыклад, у кожнага чалавека могуць быць, яны ўсё роўно павінны быць пройдзеныя. Ці там быць некая навука. Немагчыма навучыцца там не піць, альбо некаторыя людзі... Я не хочу про гэта як бы так доўга думаць і зараз гаварыць про тое, што вот я бы хацеў, чтобы они были дактарамі і адвакатамі. Все іграюць, і мне падабаецца, што, напрыклад, вот только што з'ехаў Стэфан Эріксон, Язэп падцягнуў беларускую мову, Стэфа падцягнула беларускую мову, і яна зараз як бы з Язэпам ввогуле праблем няма. А Стэфа як бы ей складана там. Стэфан іх там як бы нават не я, такі вот артыст. Но тым не менш, і Стэфа, і Язэп па-беларуску спакойна даюць сабе рады, могуць адказваць шырока, ну, па-свойму, глыбока на нейкія пытанні. Мне это зараз вельмі падабаецца. Дзякуй, Зміцер. І я нагадаю, што гэта была музычная рубрика «Такога вы не чулі». І сёння нашым госцем стаў беларускі артыст Зміцер Васюшкевіч. Практически Іван Дорн. Дзякуй табе. Дзякуй. Пакуль.